У Гомелі вызначылі пераможцу абласнога конкурсу «Лепшая маладая сям'я». У раённых этапах свае сілы спрабавалі каля 150 сем'яў. На заключны трапілі толькі 8 пар. Вероніка Варашыліна з падрабязнасцямі. Выстава-прэзентацыя рукатворных работ удзельнікаў абласнога конкурсу «Лепшая маладая сям'я Гомельшчыны» нагадвала кірмаш народных рамёстваў і арыгінальных сучасных арт-аб'ектаў. Тут кожны прадэманстраваў свае найбольш яркія творчыя захапленні і здольнасці. Вязаныя лялькі і адзенне, вышытыя карціны, іконы, стравы нацыянальнай беларускай кухні, вырабы ў тэхніцы світ-дызайн з натуральных прыродных матэрыялаў. Гэта і многае іншае было прадстаўлена на суд журы. «Лепшая маладая сям'я Гомельшчыны» – конкурс, які аб'ядноўвае самых дружных, згуртаваных, творчых і мэтанакіраваных удзельнікаў, родных людзей, якімі кіруе каханне, дабрыня і падтрымка. Мы, мне кажется, сплоченные, дружные, веселые, умные. Творческие, поем. Танцуем, если нужно. Мы любим петь, творческая семья, в КВН муж участвует. Стараемся не пропускать все культурные массовые мероприятия, которые есть у нас в Светке. В Гомеле часто бываем. Стараемся участвовать. Поэтому решили попробовать. Всегда на позитиве, поэтому решили не пропускать конкурсы, участвовать в нем. На сцэне удзельнікам неабходна было прадэманстраваць свае асабістыя здольнасці, крэатыўнасць і сямейнае адзінства ў двух іспытах – візітка і творчы нумар. Канкурсанты стараліся прадставіць сябе максімальна рознапланава з удзелам усіх членаў сям'і. Самым юным удзельнікам сцэнічнага дзейства стаў паўгадовы хлопчык Матвей Карабейнікаў. Разам з бацькамі Александром і Аллай і старэйшай сястрой Ганнай ён смела трымаўся на сцэне. Сям'я Мальчук з цэнтральнага раёна Гомеля таксама выступала ў поўным саставе. Бацькоў Тацяны і Сцяпана і іх дзвюх пар двайнятак. 11-гадовых Аніты і Діяны і 4-гадовых Кірыла і Тімура. Шматдзетная сям'я хоць і вялікая, аднак рознагалосся ў ёй не ўзнікае, а таму і настрой адпаведны. Нам, наверное, есть что показать, что многодетная семья – это здорово, совсем не сложно. Если мы подарим зрителям улыбки, мы будем очень счастливы, это правда. Просто показать, что дети – это круто и здорово, и рожайте детей. На папярэдніх раённых этапах конкурсу «Лепшая маладая сям'я Гомельшчыны» свае сілы паспрабавалі звыш 150 сем'яў. Да фіналу дайшлі толькі 8, кожная з якіх годныя перамогі. У цэлым гэты конкурс накіраваны на ўзмацненне статусу сучаснай маладой сям'і і стварэнне умоў для паўнавартаснага выхавання дзяцей. Ён не мае аналага ў краіне і праводзіцца ў арыгінальным фармаце. Это творческий конкурс в первую очередь. Есть республиканский конкурс «Властелин села», где там не только творческие способности, но умение семей показать свой быт, умение показать свои способности как работников. У нас же сугубо творческий конкурс. Здесь два задания. Одно из них – это презентация своей семьи, а второе – это именно творческий конкурс таланты своей семьи. Сямейная згуртаванасць, творчыя здольнасці і арыгінальнае выступленне. Менавіта гэтыя крытэрыі сталі асноўнымі пры вызначэнні лепшай маладой сям'і Гомельскай вобласці. У выніку на 3-м месцы апынулася сям'я Карабейнікавых з Веткаўскага раёна, на 2-м сям'я Латоціных Савецкага раёна Гомеля. Першае месца і ганаровае званне «Лепшая маладая сям'я Гомельшчыны» сёлета атрымала сям'я Чэрка са Светлагорскага раёна. Вероніка Варашыліна, Ігор Марышченко, тэлерадыёкампанія «Гомель».